Вы слушаете христианское радиовещание. Предлагаем вам передачи, подготовленные в студиях Трансмирового радио. Мой сябра, Божие ягнятка, Табе даверліва даю нябеснай мілаты зярнятка. Пасей яго ў душу сваю, каб узышло, закаласіла, бо толькі ў Божай праўдзе сіла. Добрый дзень, мае паважаныя маленькія сябры, хлопчыкі і дзяўчаткі. У эфіры дзіцячая хрысціянская радыёперадача «Зярнятка». І разам з вамі яе вядучая спадарыня Наталля. Сённяшняя наша перадача адбудзецца на беларускай мове. Акварыум з яркімі, рознакаляровымі рыбкамі упрыгожвае кватэру, а назіранне за яго жыхарамі радуе вока і ўзнімае настрой. Да таго ж акварыумныя рыбкі самыя непатрабавальныя хатнія гадаванцы. Яны не драпаюць шпалеры, не грызуць мэблю, не разбіваюць посуд, не робяць лужыны на падлозе. Іх не трэба выгульваць 2 разы на дзень. Дык чаму ж не завесці іх? Сёння ўсё неабходнае для развядзення акварыумных рыбак можна купіць у зоомагазине. Ды і саміх рыбак таксама. Іх у краме дзесяткі відаў. Залацістыя, серабрыстыя, жоўтыя, чырвоныя, паласатыя, неонавыя. Хочацца купіць усіх. Аднак якраз гэтага і не трэба рабіць. Не ўсе яны ўжываюцца адна з адной. Лепей набыць рыбак 3 альбо 5 відаў, якія будуць добрымі суседзямі ў акварыуме. Вось, напрыклад. Гупі. Самыя вядомыя сярод акварыумных рыбак. Яркія, рознакаляровыя, з шырокімі хвастамі. Яны упрыгожанне любога акварыума. Гэта вельмі вынослівыя рыбкі. Дзякуючы вынослівасці, яны ў 1976 годзе трапілі нават на касмічную станцыю «Салют-5». Выжылі там і паспяхова вярнуліся на зямлю. Жывыя, нават з дзеткамі. Так што гэта рыбкі-касманаўты. Гупі добра ўжываюцца паміж сабой, а таксама з неонамі, даніарэрэа, мечаносцамі. Набывайце адразу чаротку гупі, у складзе якой будуць 2 ці 3 самцы і 4 альбо 6 самак. Гупі цудоўна размнажаюцца ў хатніх умовах, і ваш акварыум заўсёды будзе поўны вясёлых, імклівых насельнікаў. Даніарэрэа. Рознакаляровыя рыбкі з падоўжанымі цёмнымі палосамі па баках. Яны вельмі жвавыя і таксама любяць плаваць чароткамі. Таму купляць трэба адразу да 8 рыбак. Даніа добра суседнічаюць з гупі, мечаносцамі і сомікамі. У акварыуме з даніа пажадана пасадзіць жывыя расліны. Мечаносцы. Рыбкі прыгожых колераў, якія маюць хвост-меч, і падобныя яны да падводных мушкецёраў. Яны любяць прастору і часта удзельнічаюць у актыўных калектыўных заплывах. Для іх манеўраў павінна быць досыць месца.
Мечаносцы жывуць у добрасуседстве з рыбкамі іншых відаў. Затое паміж сабой іх самцы пастаянна б'юцца. Таму купляйце ў акварыум аднаго самца і 2 ці 3 самачак. Неоны. Адметнасцю гэтых дробных рыбак з'яўляецца блакітная паласа уздоўж іх цела, якая свеціцца. Асабліва прыгожа выглядае іх чародка ўвечары, калі ў акварыуме прыглушана святло. Неоны заўсёды трымаюцца разам. Яны мірныя і цярплівыя суседзі, ніколі не наладжваюць акварыумных боек. Сомікі-прыліпкі або анцытрусы. Гэтыя рыбкі прысмоктваюцца да шкла акварыума і збіраюць з яго рэшткі раслін і ціны. А яшчэ яны збіраюць корм на дне і любяць схованкі. Калідорасы альбо калідоры. Гэта сомікі, якія поўзаюць па дне, час ад часу усплываючы наверх, і харчуюцца яны рэшткамі корму. Іх называюць акварыумнымі пыласосамі. Самыя вядомыя сярод іх калідорасы панды з чорнымі маскамі, залацістыя, леапардавыя і плямістыя. Пакуль іншыя рыбкі весяляцца ў акварыуме, гэтыя сомікі грунтоўна прыбіраюць агульную кватэру, каб заўсёды было чыста. Паважаныя хлопчыкі і дзяўчаткі, дык з чаго ж пачаць? З самага галоўнага. Купіце акварыум, а яшчэ фільтр для вады, грунт, трохі раслін і рыбак. Выберыце іх, карыстаючыся нашымі парадамі, і вы будзеце задаволенымі акварыумістамі. Дзяўчаткі і хлопчыкі, маленькія рыбкі цудоўныя, бо іх творца Бог. А для нас з вамі, маленькія рыбкі, гэта маленькія сябры, якія вельмі патрабуюць увагі да сябе. Великий Бог, когда на мир смотрю я, на все, что Ты создал рукой Творца, на всех существ, кого свой свет даруя, питаешь Ты любовью Отца. Тогда поет мой дух, Господь, Тебе, как Ты велик, как Ты велик. Тогда поет мой дух, Господь, Тебе, как Ты велик, как Ты велик. Когда весной природа расцветает, и слышу в дальней роще соловья, и аромат долины грудь вдыхает, и слух ласкает звонкий шум ручья. Тогда поет
мой дух, Господь, тебе, как ты велик, как ты велик. Тогда поет мой дух, Господь, тебе, как ты велик, как ты велик. Когда из туч нависший гром несется, и в ночи темной молния блестит, когда над почвой тощий дождь прольется, и радуга мой ясный взор пленит, тогда поет мой дух, Господь, тебе, как ты велик, как ты велик. Тогда поет мой дух, Господь, тебе, как ты велик, как ты велик. Когда читаю я повествование о чудных Божьих делах святых, как Он людей живое достояние и возлюбил, и спас от бед земных, тогда поет мой дух, Господь, тебе, как ты велик, как ты велик. Тогда поет мой дух, Господь, тебе, как ты велик, как ты велик. Когда я вижу лик Христа смиренный, кто людям в мире там был рабом, как на кресте Он умер, Царь вселенной, и нам прощение Ты обрел Христом. Тогда поет мой дух, Господь, тебе, как ты велик, как ты велик. Тогда поет мой дух, Господь, тебе, как ты велик, как ты велик. Когда Господь меня сам призывает, и светит луч сияния Его, тогда мой... Наша перадача скончана, і я нагадваю вам, хлопчыкі і дзяўчаткі, наш адрас для вашых водгукаў. Перадача «Зернятка», пачтовая скрынка 45, індекс 22 40 20, горад Брест 20, Беларусь. Да пабачэння, сябры, да новых сустрэч. Когда мой дух в смирении смолкает, признав величие Бога своего, тогда поет мой дух, Господь, тебе, как ты велик, как ты велик.
когда поет мой друг Господь тебе.